пытанне. У маім інстаграм вы задалі мне пытанне, якія тычацца вучобы ў Польшчы і майго жыцця. Так што ў гэтым відэа буду на іх адпавядаць. Цісніце падабайку і подписывайтесь. Першае пытанне аб тым, ці размаўляю я на расейскай. Так, ребят, на жаль, я на ёй размаўляю. І на самой справе яна з'яўляецца маім вялікім спадарожнікам па жыцці, тому што дома мы таксама гаворым па-расейску. Другое пытанне. Ці падабаецца мне вучыцца ў польскай школе і ці ёсць розніца з Беларусю? Розніца на самой справе каласальная. Пасля таго, як я пайшла ў польскую школу, у мяне сапраўды знік гэты нейкі стан турботы і пастаяннага стрэсу. У Беларусі ён мне не даваў ніякага спакою. Па сваёй натуры я чалавек адчувальны, хаця, можа, гэтага і не відаць. Кожны раз, калі ў беларускай школе на нас крычалі або проста павышалі тон, цісненне нормально так падскоквала. А ў Польшчы, мне здаецца, настаўнікі адрозніваюцца тым, што ім можна даверыцца. Можна расказаць сваю сітуацыю, і калі ты адкрыты, то і яны будуць да цябе адносіцца вельмі добразычліва. У іх прынята адразу выслухаць, а толькі потым рабіць справаздачу або неяк каментаваць сітуацыю. На маю думку, што тычыцца вучобы, то польскія настаўнікі умеюць неяк растлумачыць. Яны умеюць складаную рэч растлумачыць неяк проста. Гэтаму іх сапраўды вучыць, чаму прыклад мая мама, якая вырашыла паступіць і вывучыцца на педагога. Колькі мне сапраўды гадоў, пытаецца мужчына. Шчыра, я не разумею, як на такое рэагаваць. Я не разумею, чаму вы думаеце, што мне не 16, што я не падлетак. Я не разумею, я выглядаю як 5гадовае дзіця, ці як студэнтка, якая пазіцыяніруе сябе як падлетак. А на самой справе мне сапраўды 16. За колькі месяцаў я свабодна загаварыла на польскай. За пару месяцаў да пераезду мне ўзялі рэпетытара, а калі мы пераехалі, я ўжо пайшла ў польскую школу. Вось і ўсё. Карацей, праз пару месяцаў я ўжо спакойна магла маўляць, гаварыць, расказваць свае думкі. Не расказваць свае думкі, а выказваць свае думкі. Дачка ж лінгвіста ўсё ж такі. Пятае досыць асабістае пытанне. Што я купляю ў крамах? А гэта наогул камусьці цікава? Я думаю, што не, таму пераходзім да наступнага пытання. У якім горадзе я жыву? Я жыву не ў горадзе, я жыву ў вёсцы непадалёк ад Гданьска. І яшчэ, не ўздумайце мяне сталкераць, а то ведаю я вас. Які стыль адзення мне падабаецца? Я лічу, што ў мяне пэўнага стылю адзення няма, і я яго не прытрымліваюся, але ўсё ж такі, калі вылучыць адзін, ад якога сэрца стукае хутчэй, жартую, проста калі вылучыць стыль, то мне падабаецца больш за ўсё Old Money. Дарэчы, напішыце ў каментарах, як у вас і які стыль падабаецца вам. Як мы знаходзілі агульную мову з палякамі? Самой справе двузначнае некае пытанне, таму што калі ідзе гаворка пра мову, як пра лексіку, граматыку і гэтак далей, то я лічу, што я досыць хутка схапіла яе за хвост. Записывает, нет? Записывает вроде. А калі гаворка пра наše падабенства, то бок нацыянальнасць і ўсё такое, я, напрыклад, адчуваю велізарную цягу да палякаў, іх рэлігіі, мовы і таксама гэтак далей. В гэтым плане мне, канешне, лёгка мець зносіны з палякамі. У нас сапраўды велізарны вагон і коляска агульнага. Ці патрэбен мне пакет АТБ? Конечно, давайте. І яшчэ вось гэтую жуйку. З якім сярэднім балам я скончыла польскую школу? Колькі я памятаю, то 5,5 альбо 5,6 па 6-бальнай сістэме. Раскажы аб рэкрутацыі ў ліцэй і як праходзіць паступленне. Калі вам цікавая гэтая тэма, то у мяне на канале ўжо ёсць 2 ці нават 3 відэа па гэтай теме. Там все вельмі проста, коротка і на тэмат. Таму ў апісанні я заставлю для вас спасылкі на гэтыя відэа. Колькі балаў я набрала на іспытах у школе? У мяне былі дастаткова высокія балы, і ў агульнай суме ў электроннай рэкрутацыі я набрала 178,3 пункты. 173,3 бала. Ну і давайте апошняе пытанне, а хутчэй нават савет. Якія б месцы я параіла паглядзець у Польшчы? Ну што, першае месца са спісу 3 цудаў Польшчы, заснаваным на вопыце Алівейка па сумяшчальніцтве Мехавіты, гэта польская пустыня ў Уэбе. Чаму мне яна спадабалася? Там вельмі прыгожа. Всё. Другое месца я даю Барваное ядро.
ветрам, потому что гэта неверагодна прыгожае месца са сваёй атмасферай і, канешне, авечкамі. Яшчэ, калі будзеце там, то я вельмі раю пасядзець тэрмакрыніцы. Это такія кайфы! І на трэцяе месца нашага, увага, ганаровага п'едэстала я б вылучыла кандыдатуру любой вёсачкі на Кашубах. Хто дагледзеў відэа да гэтага моманту, вялікі малайчына. Падпісвайцеся і цісніце падабайку. Пока-пока!